На носе выборы ў Координацыйную раду Беларусі. І таму мы ў ток-шоу «План Б» лічым сваім святым абавязкам разабрацца, што ж там насамрэч адбываецца, да чаго рыхтуюцца дэмакратычныя сілы Беларусі і ці нясе гэтае ўсё пагрозу рэжыму Лукашэнкі. Паважанае гаспадарства, добрый вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Это ваша воля, это ваше решение. И вам за него нести ответственность, поэтому не цепляюсь за эту должность ни за одну, ни за вторую. Я просто хочу, чтобы было хорошо. Каму добра Лукашенко не удакладніў, але і так зразумела, сабе любаму і вузкаму колу абмежаваных людзей, як ён сам калісь і сфармуляваў. І пакуль Лукашенко прызначае сябе на чарговую пасаду, не зважаючы ні на вонкавую, ні на ўнутраную кан'юнктуру, дэмакратычныя сілы Беларусі спрабуюць дзеяць згодна са сваімі дэклараванымі прынцыпамі. Ради смены власти в Беларуси они действительно готовы на все. Сейчас корректируют основные направления силового сценария соответствующих действий. Совершенствуют так называемый план «Перемога 2.0». Акцент в нем делается на организации национально-освободительного движения на территории Беларуси. Было б і някепска, каб сітуацыя выглядала гэткім чынам. Але пакуль галоўны акцэнт мы бачым на правядзенні выбараў у Координацыйную раду трэцяга склікання. На гэты орган ад самага пачатку былі вялікія спадзевы. Створаная пасля выбараў 2020 года Координацыйная рада мелася паспрыяць транзіту ўлады. Беларусы глядзелі на знакавых асобаў, якія ўвайшлі ў яе склад і верылі, што пераменам быць. Цяпер жа шмат хто не хавае расчаравання. Координацыйная рада не прадэманстравала эфектыўнай працы. Няма адчувальных дасягненняў ці прынамсі некалькіх канкрэтных крокаў да мэты. Што праўда, рух вакол першых адкрытых выбараў у раду дае крыху нагоды для аптымізму. Туда записалось в участие в соревнованиях 12 разных политических сил. Во-первых, это уже победа. То есть это точно показатель жизни, здорового такого метаболизма. Сёлета будзе 2 гады, як Святлана Ціхановская стварыла аб'яднаны пераходны кабінет. На адрозненне ад Координацыйнай рады у гэтага калектыўнага выканаўчага органу ёсць дакладна акрэсленыя мэты. Праўда, выявілася, што на рэалізацыю іх не так ужо і шмат кандыдатураў. Гэтак вакантным застаецца месца прадстаўніка ў эканоміцы і фінансах, што кароткі час займала Тацяна Зарэцкая. Няма прадстаўніка ў справе аднаўлення правапарадку. Кандыдатура Азарова не падтрымала Координацыйная рада. Почему вы врете сейчас в прямом эфире? Вы боитесь общественного контроля, либо нет? Я не боюсь общественного контроля, и не нужно врать сейчас в прямом эфире. Калі фармальна падыходзіць да пытання, то ўжо літаральна праз год мінае 5 гадоў з выбараў 2020-го, што аўтаматычна ўздымае пытанне пра легітымнасць Святланы Ціхановскай як абранай прэзідэнткі Беларусі. Але ў офісе Ціхановскай сцвярджаюць, што прэзідэнцкі тэрмін скончыцца тады, калі яна выканае сваю місію. Яна прысягу не прымала, выбары не адбываліся, і гэтая легітымнасць яна скончыцца з выкананнем яе місіі. Выкананне яе місіі – гэта правядзенне новых выбараў. Апаненты акцэнтуюць увагу на промахах Ціхановскай і ейнай каманды. Няўдалы ультыматум са страйкам без належнага рыхтавання. Замоўчванне працы карата з губазіку ў крытычна важных структурах. Складанасці з фармаваннем кабінету. Яны лічаць, што з такім багажом памылак трэба перагледзець стратэгію дзейнасці. Своей деятельностью они сделали так, что установлен полностью цензура над негосударственными средствами массовой информации. Іншыя ж перакананы, што Ціхановская і па сканчэнні тэрміну застанецца абраную прэзідэнткаю. Ведаючы Святлану Ціхановскую, я ведаю, што яна ніколі не скажа: я стамілася, я сыходжу. Застацца, але пры гэтым не таптацца на месцы. Ці ёсць у дэмакратычных сілаў стратэгічнае бачанне развіцця сітуацыі і пабудовы сваіх структураў такім чынам, каб захаваць легітымнасць ды рэальна наблізіць мэту вызвалення Беларусі ад лукашызму. І гэтыя надзвычай важныя тэмы сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Старэйшы палітычны дарадца Святланы Ціхановскай і лідар выбарчага спісу «Еўрапейскі выбар» Александр Добровольскі. Добрый вечер. Добрый вечер. Политолог Дмитрий Балкунец. Добрый вечер.
палітычны аглядальнік і вядучы праграмы «Двубой» на Белсаце Віталь Цыганков. А таксама моя цудоўная сувядучая Ольга Старостина. Добрый вечер. Александр, давайте адразу без прылюдай, тому што ёсць такое меркаванне, што вось зараз выбары в каардынацыйную раду трэцяга склікання і все, што навокал адбываецца, гэта таксама такая падрыхтоўка глебы для далейшай вось легітымізацыі Светланы Ціхановскай, ну і вось працы всего офісу, можна так бы мовіць, пасля таго, як скончыцца вось гэты тэрмін 5 гадоў. Ці сапраўды гэта так, ці бачыце вы ў гэтым вот нейкі зрух? Я не думаю, что есть такая задача. И наогул тут один персонаж, якого вы тут показывали, казал, что у нас нема ничего святого. Я веду, что у вас теперь святый обовязок есть. Показать, как это отбывается. И я разумею, что это повинно быть открыто. Координаційна рада патрэбна дзеля таго, каб десяткі і сотні арганізацый, якія зараз могуць і хочуць працаваць на одну мэту, мелі пляцоўку для таго, каб былі пачутыя, каб былі прааналізаваныя ідэі, каб выпрацоўваць супольную візію і каб прымаць супольныя стратэгічныя рашэнні. І таму координаційную раду ніхто не закрываў вароты. Зараз балатуюцца самыя розныя людзі, якія крытыкуюць аднаго, крытыкуюць Ціхановскую. І я думаю, што якраз гэта вельмі добра, таму што ёсць магчымасць пачуць эту крытыку, прыслухацца да яе і штосьці змяніць. Сапраўды ёсць неабходнасць мяняць і стратэгію, карэктаваць яе, таму што 25-й год падыходзіць, і тут будзе новая палітычная кампанія, трэба глядзець далей, таму што у нас ёсць 3 прэтэнзіі на тое, хто крыніца суверэнітэта. Беларускі народ заявіў такую прэтэнзію нарэшце ў 2020 годзе. Лукашенко заявіў сваю прэтэнзію, не прызнаўшы прэтэнзію беларускага народа. Ёсць яшчэ прэтэнзія з боку Расіі. І ў гэтай складанай сітуацыі нам прыйдзецца прымаць непростыя рашэнні. Для гэтага патрэбна координаційная рада, а не для легітымацыі кагосьці ці чагосьці. Ну, калі мы все роўна скончылі з гэтай легітымізацыяй, Дмітрый, ці бачыце вы праблемы якраз такі з гэтай легітымнасцю ў бліжэйшым будучым для дэмакратычных сілаў Беларусі? З легітымнасцю каго, дакладна? А ўвогуле з легітымнасцю ўсіх структур, створаных пасля 2020 года, таму што большасць была ініцыіравана якраз Светланай Ціхановскай. Ну, калі мы глядзім на структуры, якія былі ініцыяваныя, то яны нікім не былі абраны. Вось, напрыклад, Координаційная рада першага склікання, гэта была, ну, такая спантанная арганізацыя, якая была ўтворана, і яе мэта была у тым, каб паспрабаваць зрабіць дыялог унутры краіны, калі людзі там яшчэ знаходзіліся. Але гэта не адбылося, і тая арганізацыя, якая была створана ўжо другая Координаційная рада, на мой погляд, гэта была арганізацыя неўрадавых арганізацый, такіх НКО беларускіх, якія працуюць за межамі, яны таксама нікім не абіраліся, гэта была дэлегаваная некая схема, структура. Тое, што зараз прапануецца зрабіць выборы УКС, у нас такі, мне здаецца, падыход дэмакратычны, таму кожны мае магчымасці рэалізаваць свае ідэі, амбіцыі і нават правесці выборы ў Координаційную раду, але я лічу, што у тым праекце, які зараз плануецца рэалізаваць, гэта рада не дасягне мэты, якую паставілі арганізатары. Таму што, па-першае, не будзе забяспечана бяспека для тых, хто будзе прымаць удзел у галасаванні, таксама не акрэслена дакладна паўнамоцтва рады, навошта яна ўвогуле ствараецца, навошта прымаць удзел у гэтых выбарах. Ось, і я лічу, што гэта два такіх асноўных пункта, якія сёння могуць быць не толькі перашкодай для удзелу, масавым удзелу грамадзян Беларусі, але таксама яны могуць правесці да больш такога раскола, што ли, ці пессимизма увогуле ў грамадстве. Калі мы кажам пра 25-й год, там, да выбараў, якія плануе Лукашенко правесці па тых сцэнарах, які ён там неяк себе зафіксаваў, і да іх застаецца не больш за 14 месяцаў. І кожны раз беларуская апозіцыя на працягу 30 год і такую гульню вела з Лукашенко па яго сцэнару. І тое, што зараз прапануецца УКС, ну, я лічу, што гэта будзе больш параза ці нейкае дасягнення. Ёсць у вас што адказаць вось на гэтыя дзве галоўных прэтэнзіі? Ну, па-першае, наконт бяспекі, пытанне бяспекі складаецца з двух частак. Першае, гэта павінна быць фізічна бяспечна, і гэта тэхналогія абсалютна, я ей давяраю, таму што яна пабудавана на тэхналогіі блокчейн.
а верыфікацыю будзе праводзіць такая ж фірма міжнародная, як праводзіць верыфікацыю для банкаў. Вось. А другая складовая частка, каб людзі верылі і маглі бяспечна сябе паводзіць, таму што звычайна бяспека, пытанне бяспекі таксама это не толькі тэхнічнае пытанне. Гэта я камусьці паказаў, я камусьці расказаў і так далей. Вось гэтага не трэба рабіць. Таму не пагаджаюся, што гэта будзе небяспечна. І можна паглядзець, што платформу «Голас» яшчэ ніхто не зліў, і хто там быў зарэгістраваны, ні разу не было нідзе не прагучала, што там хтосьці стаў вядомы, а гэта рабіла тая самая каманда, якая будзе зараз арганізоўваць галасаванне. Ну і па-другое, будзе гэта параза ці не параза, гэта залежыць ад нас. І гэта дакладна не сцэнар Лукашэнкі, таму што Лукашэнку Координацыйная рада не тое, што яна вялікая пагроза, пакуль мы не можам лічыць Координацыйную раду вялікай пагрозай, але гэта неабходны элемент для таго, каб сотні арганізацый маглі координавацца паміж сабой і працаваць на адзіную мэту, якая з'яўляецца пагрозай для Лукашэнкі, дэмакратычная Беларусь. Ну таму, калі мы хочам зрабіць лепш, давайте рабіць лепш, калі мы хочам пакрытыкаваць, давайте крытыкаваць, але ўсё ж мэту трэба трымаць у галаве, што мы усе разам да дэмакратыі ідзем. І гэта і разам да дэмакратыі ў шырокім сэнсе, і вось на выбарах у Координацыйную раду разам да дэмакратыі, гэта так мы і практыкуем дэмакратыю. Там ёсць шмат праблем, ёсць тое, што яшчэ можа быць не вельмі добра арганізавана, мы на гэта указвалі там калегам, але паколькі было прынята рашэнне менавіта ў такі тэрмін, мы працуем разам, каб падпарадковацца агульным правілам. Калі памятаеце, мы тут з вами сустракались, мне здаецца, у студзені 23 года. Мы якраз абмяркоўвалі ў тым ліку неабходнасць таго, каб структуры абіраліся. Да? І мы абмяркоўвалі тады ідэю, якую там група экспертаў прапанавала ў жніўні 22 года, каб правесці выбары ў суб'ект нейкі, да? Там неважна, як ён будзе называцца. І вось калі у студзені гэтага года была абвешчана аб стварэнні нейкай такой супольнай ці некай там грамадская арганізацыя, якая абмяркоўвала выбары, як павінны ці як яны могуць адбыцца ў Координацыйную раду, там былі прыняты рашэнні, якія потым не былі як прыняты вось тымі арганізатарамі з боку КС, ці не ведаю нават, хто там з'яўляецца галоўным такім чалавекам, які адказвае за гэтыя выбары, але тыя прапановы, якія былі з боку грамадскага камітэта, былі падтрыманы грамадскім камітэтам, але яны не былі падтрыманы далей. Гэта была гісторыя арганізацыі міжнароднага тэндера на выбары, каб гэта было бяспечна для беларусаў. Гэта была гісторыя, па-першае, самае галоўнае, гэта была гісторыя, каб надзяліць паўнамоцтвы Координацыйнай рады і даць такі месседж беларусам, навошта трэба ўдзельнічаць. Каб гэта было не 5000 чалавек удзельнікаў, а 1-2 мільёны беларусаў, гэта был нацыянальны рух, навошта беларусам трэба ўдзельнічаць у выбарах, навошта галасаваць, навошта выдвигаць сваіх людзей. Вось, і гэтыя прапановы былі адвергнуты, нам казалі, што вось калі рада абірацца, то потым яны будуць вырашаць, як яны там будуць жыць. Але так не працуе, мне здаецца. Таму што калі вы там удзельнічаеце ў нейкіх выбарах ці ў нейкіх кампаніях, вы ведаеце, навошта і каго вы абіраеце. Вось, а наконт бяспекі у нас уже ёсць за апошнія 4 гады некалькі вельмі такіх не вельмі добрых кейсаў, калі дадзеныя былі зліты. Вось тут уже казалі пра гісторыю ЧКБ, ніхто не панёс ніякай адказнасці, не той, хто прымаў гэтых людзей, і гэтыя людзі сёння працуюць, мне здаецца, нават у офісе Ціханаўскай. Ні пра план перамогі ніхто ніякай адказнасці не панёс, больш па некаторых дадзеных праваабаронцаў каля 100 чалавек сёння арыштаваны, некаторыя з іх получылі 24 гады зняволення ў Беларусі. Вось, Лукашенко уже насываў план перамога 2.0, але ніхто не панёс адказнасці за тое, што гэтыя дадзеныя збірались, навошта яны збірались, што з гэтымі дадзенымі. Вось, нават офіс Ціханаўскай, калі я памятаю, у пачатку лета 21 года казаў, што ёсць план перамога. Прайшло 3 гады. Где план перамога? Няма плана перамога. Зараз мы кажам некую другую історыю, якая скончыцца, магчыма, тым же самым. Ну, вы тут шмат пытанняў задалі. Паспрабую адказаць коротка. Першае. Паўнамоцтвы Координацыйнай рады вызначаюцца яе статутам, і новая Координацыйная рада можа гэты статут памяняць.
мне, шчыра скажу, вельмі не спадабалася праца грамадскага камітэта. Яна была недобра арганізавана, не так, як належыць. У гэтым я салідарны з вами. Тое, што некаторыя прапановы прайшлі, гэта дзякуй Богу, тыя прапановы, якія вы сказалі, не прайшлі, аб'явіць тэндэр міжнародны. Трэба было знайсці фінансаванне, каб нейкія фірмы маглі гэта правесці. Прапановвалі гэта, звярнуцца да міжнародных Рада арганізацый. узважвала гэта рашэнне і вырашыла, што такіх сродкаў, якія трэба заплаціць за гэты тэндэр, няма, і праводзіліся кансультацыі з тымі, хто мог бы дапамагчы, і там таксама быў адказ адмоўны, што на гэта сродкаў няма. І таму гэта, можа быць, і хацелася б, але трэба ж глядзець у твар рэчаіснасці. Па-другое, канешне, нам таксама хацелася б, каб галасавалі мільёны, і таксама ў Беларусі. Аднак у Беларусі мы ведаем, што адбываецца, якія рэпрэсіі, і таму разлічваць на тое, што будуць галасаваць мільёны, не даводзіцца. Трэба працаваць, каб як мага больш людзей прагаласавала. Што да зліваў дадзеных там у розных структурах, гэта асобная тэма, я не ўсё тут ведаю, не магу адказваць за гэтыя рэчы, але зліва дадзеных з каманды Лібера не зафіксавана ніколі. І менавіта таму я асабіста давяраю камандзе Лібера. Віталь, калі ласка. Ну, я бы не хотел долучаться до некой вострой критики всего, что связано с Координаційною Радой. У нас тут есть Дмитрий Балкунец, и он, мне здаецца, за троих справится с этой задачей, так что я попробую поглядеть трошки сбоку на эту ситуацию. Мне тут некалькі рэчаў, якія я хотел бы адзначыць. Ну, па-першае, мяне ўражвае, наколькі все-таки можа быць ідзе зніжэнне інтарэсу да ўсіх гэтых тэмаў, калі глядзець на статыстыку ў розных СМІ. Любыя тэмы, звязаныя з Координаційнай Радай, з выбарамі, не набіраюць столькі, колькі набіраюць там артыкулы ці перадачы, звязаныя там з эканомікай, з палітыкай, з пытаннямі ўлады, з пытаннямі там санкцыяў нават, ці умоўна скажем правоў беларусаў, Беларусі за межамі. Гэта не тое, што каб мяне радавала, я просто гэта фіксірую, што можа быць в якасці, не тое, што папрока, а такога пажадання, конечно, каб свой час гэтыя выбары адбываліся, уявіце сябе, напрыклад, у 21 годзе, калі, памятаеце, быў так званы збор подпісаў за патрабаванне, ультыматум ад Светланы Ціхановскай, падпісалася 700 ці 800 тысяч беларусы, які жылі Беларусі. Зараз такую актыўнасць уявіць немагчыма, але все-таки я думаю, што ты людзі, якія хоць в нейкай ступені неабыякавыя, яны павінны неяк так прыняць удзел галасаванні. Там уже, ведаеце, на любы колер, на любы смак ёсць гэтыя кандыдаты, столькі выбарчых блокаў, столькі розных платформаў, і тыя, хто за Ціхановскую, хто яе крытыкуе, тыя, хто за санкцыі, тыя, хто супраць. Так што, гэта, скажем, такі, крытыка сыходзіць в тое, што гэта нічога не вырашае, нікому это не патрэбна, гэта можна так гаварыць. Это в філасофскім сэнсе, да, такія ідэі маюць права на існаванне, як лішні раз там гаварыць про тое, што мы штосьці не можам, дадзены выпадак, там, скінуць Лукашенко і так далей. Гэта маленькая такая прыступка, маленькае дзеянне. Прытым, можна прызнаць, што да, на дадзены момант задача дэмакратычных сілаў можа быць, як то цынічна не гучыць, так самазахавацца, да, захаваць нейкія структуры, которые будуць мець нейкую легітымнасць, каб в пэўны момант яны, заігралі новымі фарбамі, адыгрывалі нейкую ролю ў рэальнай палітычнай барацьбе, ў рэальным палітычным жыцці. І зараз задача гэтай структуры сфармаваць, каб за іх хоць колькі там десяткаў тысяч пажадана прагаласавала. Так што я паўтаруся, што можна много скептычнага сказаць і пра гэтыя выбары, но мне здаецца, гэта ад гэтага нікому не будзе карысці, калі мала людзей прымуць удзел, калі людзі праігнаруюць гэтыя выбары, нікому ад этого не будзе добра. Александр, раз мы ўжо пайшлі з гэтымі прэтэнзіямі, то давайте гэтым шляхам і паедзем. Вось у мяне яшчэ одно пытанне. Гляджу, людзі, якія балатуюцца ў Координаційную Раду і ў той жа момант з'яўляюцца сябрамі аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта ўвогуле як? То бок, з аднаго боку, людзі, которые перад Координаційнай Радай адказваюць за свае дзеянні і самі ж в яе балатуюцца.
Ну, ведаеце, мы зараз знаходзімся ў Літве, дзе недавно депутат стаў міністрам обороны, а міністр обороны застаўся депутатам. Тут такая сістэма, такая ж, як у Великобритании. Я просто нагадаю, што падзел уладаў, ці проста імітацыя дзяржавы, гэта заўсёды такая рэч, якую трэба прапісваць, асэнсоўваць і да дэталяў, як яно будзе працаваць. Ось, напрыклад, Аліна Коўшык, якая працуе ў кабінеце і адказвае за праграму нацыянальнае адраджэння, падзялілася сваім досведам, сказала, вось мне вельмі не хапала гэтых дыскусій з Коордынацыйнай радай, таму што калі няма кантактаў, калі няма магчымасці разам штосьці абмяркоўваць, тады з'яўляюцца нейкія падазрэнні, прэтэнзіі і так далей. Калі хтосьці з'яўляецца прадстаўніком у кабінеце, зараз статут Коордынацыйнай рады не дазваляе сумяшчаць. Але Коордынацыйная рада можа мяняць. І я знаю, што ёсць такія галасы, што варта змяніць статут, каб была такая магчымасць. Я не ўпэўнены, і так яно можа працаваць, але тыя людзі, якія хочуць, каб штосьці было на практыцы зроблена ў кабінеце, павінны быць пачутыя і ў Коордынацыйнай радзе. Таму што без дыялогу у нас супольныя рашэнні цяжка прымаюцца, і самае галоўнае, калі няма дыялогу, то іх цяжка выконваць. У гэтым сэнсе у кабінеце няма ж нейкага фінансавання, там, прымусу і так далей, загадаў, выканалі. Таму кожны прадстаўнік выбірае тыя профільныя арганізацыі, якія па яго накірунку могуць супрацоўнічаць. І гэтыя арганізацыі, як правіла, ці прадстаўленыя ў Коордынацыйнай радзе, ці будуць прадстаўленыя Коордынацыйнай радзе. Вось гэта якраз той інструмент, які можа дапамагчы. І, канешне, ёсць праблемы заўсёды, але тут важна, каб мы вучыліся гэтыя праблемы супольна вырашаць. А мы зараз попросім наших гостей у студыі ацаніць, як працуюць дэмакратычныя сілы. Ці спраўдзіліся вашыя чаканні? Ось у меня пытанне да спадара Алеся. Вельмі дзіўна вашу рэакцыю назіраць. Я мэтанакіравана за вами назіраю зараз. Пасля слоў аднаго з вашых калег, дарадцаў, які дазволіў сабе з пачатку праграмы такія тэрміны «срок скончыцца, калі яна выканае сваю місію». То бок гэта цалкам дыктатарскія лукашэнкаўскія наратывы, і вы, як кандыдат у КС, не адрэагавалі на гэта. Вось, вельмі дзіўна. Таму гэта такі знешні прыклад таго, што наўрад ці вы будзеце крытычна ставіцца надалей у складзе Коордынацыйнай рады да такіх выступаў і высноў. Гэта па-першае. Па-другое, мы разважаем пра нейкія стварэнне камісіяў, гэтак далей, а падмурка што няма. Ці быў у нас нейкі кангрэс всебеларускі, прыклад можна ўзяць 18-й год 20-го стагоддзя, калі стваралась БНР. Вось там дэмакратыя працавала. Усе палітычныя актары прысутнічалі, усе палітычныя сілы максімальна. І яны абмяркоўвалі спрэчныя пытанні 2-3 дні, 5 дзён. Тут я вельмі добра валодаю палітычнай сітуацыяй у беларускім дэмакратычным руху. І для мяне вельмі дзіўна і адкрыццё нейкія рэчы, якія вы зараз кажаце, а што казаць пра простых людзей. То бок гэта мертва народжанае дзіця, якое вось пачынаецца, і яно так і скончыцца. Бо асноўныя акторы, сур'ёзныя палітычныя фігуры, яны адсутнічаюць, і гэта правільна, і аб гэтым трэба казаць. Спадар Александр, давайте я зраблю прасцей. Тут была выказана прэтэнзія аб тым, што не ўдзельнічаюць нейкія палітычныя актары, сілы і гэтак далей. Вельмі проста, за 15 секунд. Былі нейкія абмежаванні на тое, хто можа балатавацца ў Коордынацыйную раду? Ёсць адно абмежаванне. Гэта павінен быць грамадзянін ці грамадзянка Рэспублікі Беларусь. Все, на этом пытанне закрытае. Все, не хацелі прымаць удзел, да свідос. Хопіць. То бок, вось гэтыя прэтэнзіі мяне проста самога ўжо садзяць на коня. Не хоча хтосьці прымаць удзел, калі ласка. Ёсць далей рэплікі, і давайте не зацягваць кота. Я хацеў бы працягнуць адказ на гэта пытанне, не буду затрымліваць шмат. Ціханаўская была абраная ў першую чаргу таму, што яна ў сваёй праграме мела адзін галоўны пункт. Яна пасля абрання праводзіць
дэмакратычныя свабодныя выбары на працягу 6 месяцаў і на іх не балатуецца. Вось я гарантую, што яна выканае гэта абяцанне, калі будзе такая магчымасць у Беларусі правесці свабодныя дэмакратычныя выбары. Гэта не зніжае праблемы, што ў 25-м годзе праходзіць 5 год, але пакуль у Беларусі няма дэмакратычных выбараў, у нас застаецца два варыянты. Першы варыянт. Ціхановская кажа, ну все, 5 год прайшло, да пабачэння, я пашла займацца сваімі справамі. Ці дапаможа гэта дэмакратычнаму руху, ці дапаможа гэта камусьці, ведаючы, што зараз за гэтыя гады было зроблена, думаюць, што не. Другі варыянт, яна як дзейны палітык працягвае сваю працу, пры гэтым тыя, хто балатуецца, тыя, хто не балатуецца зараз у Коордынацыйную раду, маюць магчымасць таксама працаваць, крытыкаваць, прапановваць свае ідэі, рабіць сваю справу, калі ёсць жаданне зрабіць Беларусь дэмакратычнай краінай і абараніць яе незалежнасць ад імперскай Расіі. Калі ласка, далей, Рэма. У мяне ёсць пытанне да таго, што зараз адбываецца з выбарамі Коордынацыйную раду і гэтак далей. Выкажуся вельмі рэзка, але мне цікава назіраць, як дарослыя людзі носяцца з такім фетішам, як выбары і легітымнасць, нелегітымнасць. Чаму? Ну, па-першае, потому што насамрэч, па майму назіранню і тое, што я бачу ў соцсетках, тое, што я бачу ў стасунках з беларусамі, насамрэч відавочна, што галасаваць за тых, хто выдвигаецца ў Коордынацыйную раду, з Беларусі будуць увогуле толькі адзінкі, да і не шмат тых, хто знаходзіцца здесь. Потому што ў Коордынацыйнай рады, як у самой структуры, ўжо быў час паказаць сябе і штосьці зрабіць. На жаль, мы гэтага не пабачылі, і я думаю, што ў людзей не шмат спадзеваў будзе на гэтую структуру. Калі за гэта прагаласуюць тыя фаловеры, кажуць зараз моднымі словамі, якія і так ёсць у акаунтах тых людзей, якія балатуюцца ў Коордынацыйную раду, то гэтыя палітычныя сілы, як мы іх называем, яны будуць прадстаўляць толькі тых людзей, якія за іх прагаласавалі. То есть прадстаўляць 10 000 чалавек з мільёнаў беларусаў, ну, на мой погляд, это насамрэч, і дзеля гэтага рабіць такое шоу, класнае, прыгожае, ну, мне падаецца, што это дарэмная вытрата высілкаў, дарэмная вытрата часу, сродкаў там і ўсяго астатняга. Па-другое, у мяне ёсць прэтэнзіі к праграмам тых, хто балатуецца ў Коордынацыйную раду. Я паглядзеў праграмы Латушка, паглядзеў праграмы Азарова, паглядзеў праграмы блоку «Солідарнасць». Пра блок «Солідарнасць» там вообще за все хорошее проці ўсяго дрэннага. По Азарову закон правопорядок, план перамога, в прынцыпе, ўсё тое, што і так, мне падаецца, это структура, байпол, которая была створана, яна робіць. Што датычыцца Латушка, класна все распісана, але таксама падачу дакументаў у Міжнародны ўгалоўны суд, каб прыцягнуць да адказнасці Лукашенко, значыцца, што-то там яшчэ нейкія такія пункты былі. Мне падавалася, што ўжо там перадаваліся нейкія дакументы, мне падавалася, што это ўсе тыя рэчы, якія можна рабіць і ўвогуле без Коордынацыйнай рады. Калі б усе тыя палітычныя крылы, якія зараз ідуць балатавацца, аб'ядналіся таксама па сектарах, і наладзілі супрацу, выпрацавалі яе. Я думаю, для гэтага не абавязкова Коордынацыйная рада і не абавязковы выбар у Коордынацыйную раду і вось усё гэтае шоу. А мы ў нашых гледачоў запыталіся, ці бачаць яны вынікі дзейнасці дэмакратычных сілаў у выгнанні і ці спраўдзілі гэтыя вынікі іхныя чаканні. Давайте паглядзім на адказы. Большасць людзей бачыць, што іхныя чаканні спраўдзіліся толькі часткова. І толькі у 29, ну вось у траціны людзей чаканні не спраўдзіліся зусім. Тут хочацца ў Віталя, як у спецыяліста, запытаць, з чым гэта можа быць звязана? Вось увогуле такія вынікі, калі траціна людзей зусім сваіх чаканняў не пабачыла, гэта значыць, што нават праз 4 гады практычна людзі чакалі чаго? Нейкай перамогі, вось кароткатэрміновай, ці чагосьці яшчэ? Ну, мы ўжо забываем вельмі хутка, як все было. Сапраўды, все вельмі чакалі перамогі. Я не хочу лишний раз там, скажем, прыводзіць загалоўкі, бо я быў дастаткова скептычным і ў жніўні і верасні. Гэта, не тое, што скептычным, а рэалістычным, я б сказаў так. Але людзі казалі, там, у верасні Лукашэнкі ўжо не будзе, да кастрычніку Лукашэнкі ўжо не будзе, хтосьці казаў, у 21 годзе Лукашэнкі ўжо не будзе, гэтак далей. І натуральна, што гэта было не толькі там аналітыкі, а шырокія масы беларусаў, яны якраз таксама на гэта спадзяваліся, што тут хаваць, і гэта было, і
кожны там другі з нашых гледачоў можа гэтым падзяліцца, калі здавалася, што вось-вось і нешта здарыцца, і калі здавалася, што вот запрацавала каманда Ціхановскай за мяжой, зараз там ведуць санкцыі, ці прымусяць, ці нейкія міжнародныя дамоўленасці, ці яшчэ нешта аб'явіць, і Лукашенко сыдзе. Таму у гэтым сэнсе, да, цяпер, ну, калі сітуацыя такая змрочная, Беларусі рэпрэсіі, многія людзі, ну, скажем так, ускладаюць віну, можа быць, не аб'ектыўна, хутчэй за ўсё, непрапарцыйна на тыя ж дэмакратычныя сілы. Гэта, ведаеце, як ёсць такое небудаўнічае, я часам прыводжу это прыклад, што мы лавілі рыбу там в нейкім возеры, але мы не злавілі рыбу. А ці значыць, што мы вінаваты ў тым, што не злавілі рыбу? Можа, гэтай рыбы проста не было ў гэтым вадаёме. Так што ў дадзеным выпадку можа проста, ну, тыя ж самыя дэмакратычныя сілы, пра якія мы кажам, не маглі зрабіць цуд, і гэта аб'ектыўна так. Іншая справа, што калі не спадзявацца на нешта радыкальнае, цуд, ну, па нейкіх больш канкрэтных тэмах можна па кожнай іх абмяркоўваць. І сапраўды, можа быць, у беларусаў расчараванне, што вось кожны раз там візіт Светланы Ціхановскай ў нейкую краіну, аб'яўляюць пра нейкія цудадзейныя вынікі, а потым аказваецца, што эта краіна, як Чэхія, там абмяжоўвае беларусаў, не прымае іх універсітэты, ці ставіць іх на адну планку з расейцамі, то гэта выклікае, ну, цалкам, мне здаецца, законныя такія пытанні. Вось, дзе ж поспех? Это тое, што павінна быць. Ясна, што таксама не ўсё магчыма, і часам вот таксама, калі з восені 20-го гаварылі пра розныя справы супраць Лукашэнкі, што іх можна па міжнароднай там універсальнай юрысдыкцыі ўзбудзіць. Вось, я ўжо не кажу пра гэтую новую вось матыў пра міжнародны крымінальны суд. І кожны раз аказваецца, што гэта, ну, пакуль не зроблена. І людзі нашы там працуюць у нацыянальным, ну, народным анкрызісным управленні, там ці в офісе Ціхановскай, ці пераходным кабінеце, але, ну, выніку няма. І людзі это бачаць, і людзі кажуць, дзе вынік, і не заўсёды гэта тое, што выніка аб'ектыўна не можа быць, рыбы не было, а часам рыба была, но, можа быць, хтосьці не так і добра яе ловіць. Дмитрий, у меня вот еще одно пытанне. Калі мы глядзім на гэтыя выбарчыя спісы, я просто сидел, глядзеў, чытаў, думал, вот, і прыйшоў да адной высновы. Я не бачу ніводнага спіса, які б у назве меў нейкую акрэсленую палітычную пазіцыю. Ну вось, адзіны спіс з хоць чымсьці акрэсленым — гэта еўрапейскі выбар. Ну, хаця і то пад еўрапейскім выбарам можна разумець шмат розных рэчаў. А вось, напрыклад, адкуль я мушу разумець, што, напрыклад, мае на ўвазе пад сабой блок Прокоп'ева і Егорова. І што ягоная пазіцыя не зменіцца паслязаўтра разам з палітычнай кан'юнктурай. То бок, ну, я, конечно, разумею, што маладая дэмакратыя, да, мы яшчэ не маем такіх там вялікіх палітычных традыцый, ну, але, блин. Ну, мне здаецца, вы сам адказалі на гэта пытанне маладая дэмакраты, таму што парламенцкіх выбараў у Беларусі не было з пачатку 90-х гадоў, парламенцкія партыі ніякай ролі ў Беларусі не адыгрывалі, і за мяжой парламенцкія партыі актыўна дзейнічаць не могуць. Таму і тыя сілы, якія вось групы, якія створаны, ну, гэта такія штучныя ўтварэнні, якія праіснуюць там у лепшым выпадку да пачатку лета. Яны потым пасля выбараў будуць нейкі там увогуле гэтай групы знікнуць і так далей. Але я хачу яшчэ дадаць наконт вось тых заўваг, якія тут прагучалі. Я таксама лічу, што часам не патрэбна там абіраць нават нейкія штучныя структуры, калі можна рабіць нейкую справу, не там ствараючы нейкія там пастаянна такія дзейнічыя арганізацыі. Магчыма, для кагосьці гэтыя выбары трэба дзеля там грантаў. Я таксама тут маю некую такую пазіцыю, што магчыма, хтосьці жадае на гэтым бізнес такое зрабіць палітычнае. Тое, што некаторыя робяць там на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў, гэта вельмі вялікая праблема для беларускай апазіцыі, таму што ёсць нават даследаванне шведскіх такіх навукоўцаў, якія прыйшлі да высновы, калі яны прааналізавалі і правялі перамовы з рознымі палітычнымі гульцамі ў Беларусі, не прыйшлі да вельмі цікавай такой высновы, што
Да, помощь, которую получали белорусские демократические силы на протяжении многих лет за рубежа, она привела к укреплению авторитаризма в Беларуси. Потому что у них не было мотивации что-либо менять, они каждый раз получали гранты из-за рубежа, они знали, что эти гранты будут и дальше, если правильные отчеты давать. Но как только Лукашенко имел потепление с Западом, помощь сокращалась. Как только у него отношения с Западом рушились, помощь увеличивалась. И это такая вот ситуация, из которой сложно выйти, это такой феномен. И, возможно, те люди, которые в том числе сейчас пытаются участвовать в некой политической борьбе через какие-то фонды, организации, они преследуют те же самые интересы, не ставя в главу угла какие-то общенациональные интересы или какие-то общие правила. И последнее, я хотел бы очень важную историю добавить. Вот, мне здаецца, калі ў пачатку 20-го года, ну, маю на ўвазе пасля правядзення прэзідэнцкіх выбараў, была гісторыя, звязаная з тым, як знесці Лукашенко. Так, я згоден, што не ўсё залежала толькі ад дэмакратычных лідараў ці некаторых асоб. Ёсць яшчэ і гульцы знешнія. Расія вялікую ролю адыграла, і Захад, які, мне здаецца, ён не прыняў ва ўвагу тыя меры, якія Расія прапаноўвала, ці там тую дапамогу, якую Лукашенко атрымаў ад Расіі. Але вельмі важна праз 4 гады тое, што мы маем палізняволеных, і трэба знайсці механізмы, каб гэтых палізняволеных дамагчыся вызваліць. Вось моя прапанова. Вельмі мы выяснили, что нет в Европе вообще ни одного человека, кто отвечает за эту проблему со стороны Евросоюза. Есть только бла-бла-бла какие-то заявления Борреля в стиле там, мы там выражаем озабоченность, и пустота полная. Никто за это не готов, не несет никакой ответственности. И санкции, они никак не влияют на ситуацию в Беларуси с политзаключенными. И предложение очень было простое, но вновь актуально. Это перекрытие железной дороги для грузов, не для населения, для грузов и автомобильных грузов, которые едут из России, Китая, Беларуси в Европу, если Лукашенко не освобождает политзаключенных. Вот я в этой ситуации хочу обратиться к всем, кто смотрит этот эфир, и в том числе вот Александр, пригласить, давайте поедем на границу. Мы вот сейчас прорабатываем вопрос, поехать на границу польскую, перекрыть границу. Давайте Светлану Тихановскую возьмем. Значит, она себя наручниками прикует к железной дороге и потребует от Евросоюза перекрыть железную дорогу. У нее муж в тюрьме сидит. Поехали. Вы согласны? Вы паднялі шмат тэмаў, на апошняе пытанне адкажу. У кожнага чалавека, які садзейнічае вызваленню палітвязняў, ёсць свае інструменты. Тое, што вы робіце, я асабіста лічу вельмі правільнай справай. Аднак тое, што Светлана Тихановская павінна пасварыцца з еўрапейскімі ўрадамі, я думаю, што наўрад ці штосьці гэта дасць. Але тым не менш, магу сказаць, не ведаю, з кім вы сустракаліся па вызваленню палітвязняў. Гэта праца, перамовы ідуць, розныя арганізацыі, Швейцарія ў тым ліку, Аўстрыя ў тым ліку, спрабавалі, Фінляндыя таксама, спрабавалі гэта зрабіць і працягваюць гэтыя перамовы. Галоўная праблема, што гэта тэма не становіцца, новыя палітвязні не становіцца праблемай для Лукашэнкі. Яны праблемы, хутчэй, для дэмакратычнай супольнасці. І таму трэба зрабіць гэта праблемай для Лукашэнкі. Віталь, як думаеце, вось вся гэтая сітуацыя, якая складваецца цяпер з гэтымі выбарамі ў каардынацыйную раду і з легітымнасцю Светланы Тихановскай, наколькі можа паўплываць на становішча дэмакратычных сілаў Беларусі на міжнароднай арэне, назовем гэта так, менавіта вось на тыя дыпламатычныя магчымасці, якія ў нас ёсць. Таму што зараз ад заходніх актараў, з таго, што я ведаю, увага да выбараў каардынацыйную раду даволі вялікая. І якім чынам зрабіць так, каб, ну, умоўна кажучы, гэтыя вось іхныя чаканні спраўдзіліся, так бы мовіць? Ну, тое, што, як вы кажаце, як вы сцвярджаеце, даволі вялікае, гэта нармальна, гэта добра. Бо, ну, сапраўды ёсць пытанне, калі ўжо вот так беларускія дэмакратычныя сілы, якія апынуліся за мяжой, ну, скажем так, робяць нейкую такую протапалітыку, як это называецца, протапарламент, протаурад, ўсё у нас ёсць, то павінен быць сапраўды нейкі абраны парламент, які будзе, ну, вырашаць нейкія тэмы. Ну, з іншага боку, я бы не сказаў, што вось увага будзе пераключацца міжнароднай супольнасці на каардынацыйную раду пасля яе абрання. Ну, па-першае, сапраўды будуць пытанні з яе
масавасцю, легітымнасцю, у сэнсе, колькі людзей прагаласавала, это ніколькі не будзе параўноўвацца з тымі там па розных звестках, да, 3 ці 4 мільёнамі, якія галасавалі за Ціхановскую. А па-другое, ну, як калісьці Кісінджер, дзяржсакратар ЗША, нарыкаў на тое, што Еўропа не гаворыць адзіным голасам, і ён казаў, каму, скажыце мне пазваніць в Европу, каб ад імя Европы нехта гаварыў. Ну, это было за стварэнне яшчэ Еўразвязу. А вось цяпер там ёсць прадстаўнік па замежнай палітыцы. Так вось, каму званіць дэмакратычным сілам? Ёсць Ціхановская. Гэта разам з тым і зручна сім заходнім, скажем, партнёрам. Вось это намного зручней, чым будуць там 5 розных прадстаўнікоў розных фракцыяў у Коордынацыйнай радзе заяўляць, што яны зараз павінны прадстаўляць Беларусь, там беларускія дэмакратычныя сілы. Нарэшце, ёсць такія там перасцярогі, вось выказваў пра гэта Александр Міленкевич, што вот Коордынацыйную раду могуць прыйсці такія людзі, якія могуць там, маўляў, ну, нейкія падкопы супраць Ціхановскай рабіць, могуць спрабаваць яе, скажем, перацягнуць коўдры ўладныя на сябе. Ну, я думаю, гэтым, дарэчы, было выклікана тое, што вось прадстаўнікі гэтай самай выканаўчай улады, ну, каманды Ціхановскай стварылі фракцыю на чале з Александром Добравольскім і пайшлі самі в Коордынацыйную раду, ніхто ім не можа забараніць. І для таго, каб вось, ну, быць нейкай раўнавагай тым людзям, якія, магчыма, там апынуцца, якія будуць занадта крытычна ставіцца да Ціхановскай. Тут такія две магутныя фракцыі, Латушкі і Добравольскага, ну, відаць, будуць ураўнаважваць. Хаця, ведаеце, наконт Латушкі таксама розныя версіі гучаць, што, маўляў, ён бачыць сябе вот этим лідарам Коордынацыйнай радзе і можа стаць там і не толькі нефармальным, а фармальным там лідарам. Ну, не ведаю, это яго рашэнне. Я бы не бачыў тут нейкага для яго такой яркай палітычнай перспектывы вот зрабіць такі крок. Мне здаецца, в кабінеце все-таки его больш магчымасцяў і больш аўтарытэта. Гаспадарства, скажыце, чаго вы цяпер чакаеце ад дэмакратычных сілаў? Якія цяпер спадзевы і што напярэдадні выбараў у Коордынацыйную раду вы хацелі б сказаць нашим политикам? Исходя из того, что мы видим, это за 4 года никакой работы не было проделано. У белорусов как были проблемы с легализацией, так и остались. Как сидят белорусские политзаключенные, так и продолжают сидеть. Поэтому абсолютно никаких надежд на будущее у нашей оппозиции я лично не испытывал. Чаканняў і спадзяванняў, на жаль, у мяне няма, але дэмакратычнаму руху увогуле бракуе шчырасці, празрыстасці і адказнасці. Вось я, напэўна, гэтага хацеў бы пажадаць. Просто год таму Зміцер Балкунец уже казаў пра такую структуру, і мы тады спрачаліся і тоже падымаліся пытанні бяспекі і ўсяго астатняга. Сёння вот я бачу размову Зміта з Спадаром Добровольским, и Змитер тоже, кажется, долучайтесь там до инициатив. Слушайте, господарство, давайте вы перестанете вот это вот долучайтесь, кто главное, да, давайте вы начнете собираться, анализовать, что можно забить, выпрацоўваць какую-то долготэрміновую стратегию, потому что падзеі, например, у Литве, мы ведаем з вами, якія показали, что этой стратегии не было. Давайте все-таки стратегию нейкую выпрацоўваць, з якімі выклікамі мы можем сутыкнуться, и что можем мы забить, каб гэтых выклікаў пазбегчы, да, или мінімізаваць наступствы гэтых выклікаў. Таму, ну, адзінае, что я хочу пожадать, чтобы в конце-то концов занялись сур'ёзнай працай. А шоу, слухайте, мы можем паглядзець і по іншаму тэлебачанню. Ну, про якую публічную працу вы ўсё кажаце? Вот што трэба рабіць? Класці дарогі, я не ведаю. Якія чаканні ўвогуле ад нашых дэмакратычных сіл, родныя которых і сем'і которых сядзяць у турме. Ну вот, якія выбары могуць быць у гэтую коордынацыйную раду, калі нават мне прапаноўвалі вылучацца, але людзі баяцца, і я баюся туды ісці, бо у кожнага ёсць сваякі ў сярэдзіне Беларусі, да которых могуць прыйсці і пасадзіць на гады. Я не ведаю, что вы чакаеце, якую работу вы чакаеце. У меня так само есть думка на гэты конт. Вот сыходзячы как бы з аднаго меркавання, з другого меркавання, я мяркую сам, что, напэўна, вот координацыйная рада — это все ж таки найбольш аптымальная пляцоўка, каб все ж таки контактаваць паміж арганізацыямі, паміж рознымі такімі крэатыўнымі цэнтрамі і все ж таки займацца распрацоўкай стратэгій.
Давайте, напэўна, паўдзельнічаем у гэтых выбарах і будзем рухацца наперад. Я буду падтрымліваць прэзідэнта, якога я абрала ў 2020 годзе, не гледзячы ні на што. І яшчэ хацела сказаць тым, хто вельмі галасно крычыць, яны, мабыць, забылі 2020 год, і ў мяне складаецца ўражанне, што яны сёння, знаходзячыся тут, галасавалі за Лукашэнку. Я застаюся са сваім прэзідэнтам, за якога я галасавала і абрала яго. Это Светлана Тихановская. Единственное, чего я ждал, когда уехал, смогу ли я легализоваться нормально. Это всегда была очень большая проблема, как молодой человек сказал уже. Скажите просто, вот в какую камеру мне, да? За кого мне голосовать, чтобы мне получить паспорт новый? Когда-нибудь? За Кощунаса. Или хотя бы, чтобы людям перестали отказывать в беженстве. За Кощунаса. Пытанне, чаго я чакаю ад Коардынацыйнай рады і ўвогуле палітыкаў, ну, зняць ружовыя акуляры і, па-першае, данесці ўсё ж да еўрапейскай супольнасці, што да вайны не трэба рыхтавацца, яна ўжо ідзе шмат гадоў у нашым рэгіёне. Таму працуйце, рабіце ўсё, оглядываючись на то, что мы живем в умовах военного часу. Мне кажется, это чрезвычайно вот важно, то, что он сказал по поводу, вот, и другие по поводу легализации белорусов в эмиграции. Это то, что будут сталкиваться тысячи и десятки тысяч белорусов. Срок действия белорусского паспорта 10 лет. А если мы примем во внимание, что многие получали его там не в 2020 году, а гораздо раньше, то он в какой-то момент подойдет к своему завершению, и, соответственно, у людей будет проблема. И это те проблемы, которые здесь озвучены, это даже не проблема, которую в состоянии решить демократические силы. Это часто, грубо скажу, пофигизм со стороны европейских чиновников, структур и ряда стран, которые не хотят эту проблему решать, потому что она их не касается. Она не касается проблемы конкретных стран, и эта проблема может быть решена только путем масштабного давления, требования со стороны белорусов, которые живут в эмиграции, потому что наличие просроченных документов — это тоже угроза для самих граждан, на территории которых они пребывают. Поэтому я думаю, что для этого не нужно там даже избирать какие-то субъекты или органы. Это должна быть какая-то общенациональная кампания проведена с требованием к европейским структурам, чтобы эти вопросы решались. Я знаю, что и Александр подтвердит, в Брюсселе эти вопросы обсуждались неоднократно, но это очень сложный вопрос с точки зрения бюрократии. Но каждая страна пытается эти вопросы решать по-своему. Ну, наиболее, мне кажется, есть страны, где эти проблемы стараются решать, там Польша и какие-то такие вот крупные, Германия, может быть. Есть страны, у которых есть с этим проблемы, конечно. Но от конкретного политика или политиков ничего не зависит. Пример тому, опять же, вот Светлана Тихановская находится в Литве, и, как мы видим, здесь часто случаются такие эксцессы, о которых упомянули. И не надо создавать новый железный занавес, нужно создать максимальные условия, чтобы белорусы, которые живут сегодня внутри страны, смогли получить возможность спокойно ездить, выезжать в любые страны. И, это вопросы, в том числе, будущего развития, когда мы говорим про будущее. Иначе страна опустится, этот железный занавес, страна окажется там, где была БССР на протяжении нескольких десятилетий, когда люди не могли никуда уехать. Ну, все ж таки, ось хотів знову повернутися до господара Добровольського. Я хотів би широко ви прийшли у так звану Координаційну раду, бо ваш досвід вельми великий і ґрунтовний. І хотів би поназирати, як ви у этой протопарламенті, у протоінституції будете виконувати протозаконодавчі свої обов'язки, бо ви заходите, я так розумію, автоматично з протовиконавчої влади, так? Коли можна так, ми гуляємо такі огульні, демократичні. Зараз ви у виконавчій владі заходите у законодавчу. Ось, і вельми цікаво було поназирати, і таке пожадання, як ви свій досвід належним чином приміняли до ось менавіта гэтага протапарламента і все ж таки критично адносіліся да вось таких менавіта заяў і вельмі цікава будзе назіраць. Ніяк не магу пагадзіцца, што ад палітыкаў нічога не залежыць. Абсалютна неправда. Вось фонд падтрымкі палітвязнявых сямей створаны пасля 2 з чымсьці гадоў працы, і Нарвегія ўжо ўнесла свой уклад туды. Міжнародны фонд.
Тое, што мы спрыялі і правялі разам супольна марафон падтрымкі палітвязняў, гэта таксама супольная праца. Ціханаўская дамаглася таго, што ў нас зараз ёсць дыялог з Літвой і з Польшчай у тых сітуацыях, калі, здаецца, супраць нас настроі грамадскія. У мяне, нарэшце, пасля затрымкі ВНЖ на 3 гады, таму што гэта была супольная праца офіса Ціханаўскай з літоўскімі ўладамі. Да нас прыходзіў Андрэй і расказваў пра праблемы з затрымкамі рашэнняў па выдачы прытулку палітычнага. Мы папрацавалі, дамагліся, каб моцна скараціць гэтыя тэрміны. Пасля пачаліся выбары прэзідэнцкія, гэта тэма стала вострапалітычнай і ўсё зноў ускладнілася. Але калі б мы не працавалі, беларусы не маглі б тут ні працаваць, ні нармальна жыць. У Польшчы таксама у 21 годзе мы дамагліся, што беларусы могуць адразу працаваць па гуманітарнай візе. Гэта было да гэтага немагчыма. Таму я лічу несправядлівымі для тых людзей, якія штосьці зрабілі, а такіх арганізацый шмат, папрокі, што нічога не зроблена, нічога не рабілася. Усё складана, але ад палітыкаў залежыць шмат. Вот я дакладна гэта ведаю. Вось на гэтым важным моманце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, хоць размаўляць маглі б аб гэтым яшчэ вельмі доўга, бо пытанняў цікавых насамрэч шмат. Давайте падзякуем нашым спікерам. Крытыкуеш, прапановуй. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Змагайцеся.